Галоўныя каштоўнасці гэтага музея – веды, дакладней, старадаўнія тэхналогіі народных промыслаў. На плошчы ў 200 гектару размешаны 15 майстэрняў. Утрымацца немагчыма. Хочацца паспрабаваць сябе ў кожнай справе. У хаце пчаляра галоўны мясцовы святар айцец Алексей. Ён здзейсніў мару айца Фёдара з бессмяротных 12 стулаў Ільфа і Пятрова. Пабудаваў свой свечны завозік. Гэтыя свечкі для царквы ў дудутках, а наведвальніку прапануюць таксама зрабіць свечку і прычым старажытным спосабам. Вымінай так, чтобы не было твёрдых камочкаў. Вот, чтобы была однообразная такая пластичная масса. Каб справа ішла хутчэй, рарытэтныя станкі ў дудутках умацоўваюць электраабсталяваннем. Аднак матэрыялы, як і ў даўніну, усе натуральныя, у асноўным гліна і дрэва. А якая ж вёска без кузні? Ёсць у дудутках і свае кавалі. Па старадаўняй тэхналогіі і манеты наштампуюць, і падкову выкуюць. З дудутак турысты з'язджаюць з поўнымі торбамі мясцовых скарбаў. Вядома ж, такога ў горадзе не знойдзеш. І хто ведае, якія яшчэ тэхналогіі вярнуцца да нас з далёкага мінулага.